Лукашенко адпусціў на волю чарговых палітычных вязняў. Як стала вядома праваабаронцам вясны, за апошнія сотні за кратаў выйшла група палізняволеных. Прозвішчаў вызваленых пакуль не агалошваюць дзеля бяспекі. У эфіры «Аб'ектыў» з вами Юлія Лабанова. Вітаю, разам падсумуем галоўныя падзеі гэтага дня. ЦВК сцвярджае, яўка ў першы дзень датэрміновага галасавання рэкордная. Это показывает, что неглядячи на всю атмосферу террора, на все то, что закатано под асфальт, улады хочуць засцерагчыся, прадухіліць всялякія нечаканасці менавіта гэтым методам. Інвеставаць у развіццё цяпер дзеля будучыні незалежнай Беларусі. Святлана Ціханаўская выступіла з прапановамі на сусветным эканамічным форуме ў Давосе. Это выглядае вельмі прыгожа. Гэта прыгожыя мэты, да якіх трэба і мае сэнс імкнуцца. Візіт, што не адбыўся у анансаваны тэрмін. Чаму Лукашенко не паехаў у Кітай? І Кітай, конечно, гэты візіт, гэта был, як кажуць, вішенка на торце. Тое, што гэта не атрымалася, гэта просто для яго скандальная паразка. Ажно 8% паводле Цэнтральнай выбарчай камісіі прыйшлі на ўчасткі ў першы дзень датэрміновага галасавання. Лічба рэкордная, як для першага дня. У прадэмакратычных арганізацыях усё больш сведчанняў несумленнасці гэтай кампаніі. На іх падставе сёння ў замежжы прынялі 2 рэзалюцыі. Падрабязней Юлія Цяльпук. На участках для галасавання няма праграмаў так званых кандыдатаў, бо агітацыя ў гэтыя дні забароненая. Але калі ты лукашэнкаўскі прэм'ер? Ответ простой на этот вопрос. Разве есть варианты? Голосовать надо за дела, за результаты. Датэрмінова галасуюць і выкладаюць у сеціва пацверджанні усе, хто залежыць ад дзейнага рэжыму і з'яўляецца яго часткаю. У першым шэрагу абаронцы палітычнага ладу. Агітматэрыялы, як, напрыклад, футболкі за першага, раздаюць наўпрост на выбарчых участках. Нами усилены меры безопасности в общественных местах. И каждый из сотрудников органов внутренних дел, члены их семей прекрасно понимают, что это их святая обязанность проголосовать сегодня за будущее нашей страны. Цэнтр выбаркам заявіў пра рэкордную яўку ў першы дзень датэрміновага галасавання, амаль 8%. Мы бачым 7,81, гэта рэальны рэкорд. И это показывает, что неглядячи на всю атмосферу террора, на все то, что закатано под асфальт, улады хочуць засцерагчыся, прадухіліць всялякія нечаканасці менавіта гэтым методам, забяспечыць максімальны прыход людзей на датэрміновае галасаванне. Забяспечваюць гэты прыход кіраўнікі бюджэтных арганізацыяў, дзяржаўных прадпрыемстваў, навучальных установаў. Так званыя выбары праходзяць у адсутнасць незалежных назіральнікаў ці то чальцоў выбарчых камісіяў. Узмацняецца ціск на работнікаў дзяржаўных структур і чальцоў камісіі разумеюць у аб'яднаным пераходным кабінеце і звяртаюцца да людзей з просьбаю бяспечна для сябе зафіксаваць выпадкі парушэння закону ў выбарчы час. Если вас заставляют совершать незаконные действия или действия, законность которых сомнительна, то можно уклониться от совершения таких действий, попросить письменные указания. А если уклониться от выполнения таких действий не получается, выполнить поручение с минимальным риском для себя и для других. Хоць і без таго хапае доказаў фальсіфікавання гэтых прэзідэнцкіх выбараў, кажа прадстаўнік Белпол. Сярод іншага на руках у прадстаўнікоў ініцыятывы спісы чальцоў выбарчых камісіяў і назіральнікаў, прозвішчы якіх рэжым перастаў апублічваць пасля выбараў 2020 года. Каждый будет знать этих людей, когда мы начнем строить новое нормальное государство. Поэтому здесь есть, как я уже и сказал, и цель зафиксировать совершение преступления, и, наверное, даже в том числе и цель повоздействовать на этих людей. И, наверное, самое третье, главное, показать, эти же документы к нам поступают, их нам передают многие люди, что там до сих пор
очень много людей, не согласных с этой властью. За мяжою таксама добра ведаюць палітычны партрэт рэжыму і ягоную незаконную стратэгію перамогі. Інфармуе іх у тым ліку Белпол і іншыя арганізацыі, што маюць доказы фальсіфікацыяў. Сенат Польшчы прыняў рэзалюцыю ў пытанні несумленных выбараў у Беларусі. Еўрапарламент пасля дэбатаў ухваліў сваю рэзалюцыю пра неабходнасць дзеянняў у змаганні з працягам прыгнёту і фальшывых выбараў у Беларусі. Wybory w myśli demokratycznych standardów. Выбары ў духу дэмакратычных стандартаў звязаныя з магчымасцю дэмакратычнага падыходу ўсяго грамадства да гэтага выбару. Вылучэнне сваіх кандыдатаў і ўдзел у выбарах свабодна, на ўласнае жаданне, без страху. У Беларусі такіх выбараў не будзе, мы гэта ведаем. У лукашэнкаўскім міністэрстве замежных справаў быццам не ведаюць, якую палітычную сістэму абслугоўваюць, здзіўляюцца атрыманым з еўразвязу дакументам. В распоряжении МИД Беларуси оказалось заявление Европейской службы внешних действий, которое она планирует сделать по итогам наших выборов на основе в том числе указанной, еще не принятой резолюции Европейского парламента. Выборы в Беларуси только начались, а там все уже осуждено и не признано. Сам Лукашенко яшчэ не ўкінуў бюлетэню ў скрыню. Бадай пакідае гэтую фармальнасць на асноўны дзень галасавання. Юлія Цяльпук, Белсат. У ўнутраных войсках пачаліся зборы гэтак званых добраахвотных падраздзяленняў. Як піша тэлеграм-канал «Беларускі гаён», іх плануюць выкарыстаць у выпадку дэстабілізацыі абстаноўкі на выбарах. Паводле рэсурсу на зборы прызвалі некалькі соцень асобаў. Сярод іх удзельнікі атрадаў спецыяльнага прызначэння «Смерч» і «Гонар». Апошні складаецца з ветэранаў МУСу. Адзначаецца, што цягам 2 тыдняў вайскоўцы запасу будуць паляпшаць агнявую, тактычную і медычную падрыхтаванасць. Цяпер жа іх размеркавалі па вучэбных узводах. Папаўняюцца чорныя спісы. У Беларусі будуць ануляваць дамены, здольныя, цытата, нанесці шкоду нацыянальным інтарэсам. Адпаведны дакумент апублікавалі на нацыянальным прававым інтэрнэт-партале. Это дополнительный инструмент цензуры, чтобы более оперативно забирать домены. Это повлияет только на тех, у кого доменное имя зарегистрировано в доменной зоне BY. То есть, условно говоря, если у нас любая другая доменная зона и не выдан, и доменное имя не выдано белорусским регистраторам, то мы, на самом деле, это никак на нас не влияет. Раней падставою для анулявання дамену магло быць яго ўключэнне ў спіс экстрэмісцкіх матэрыялаў. Такім чынам зліквідавалі даменныя імёны Беларускай асацыяцыі журналістаў, а таксама мінімум 9 незалежных медыяў, у тым ліку Reform BY, Медиазона.Беларусь ды іншых. На сусветным эканамічным форуме ў швейцарскім Давосе прагучаў і голас Беларусі. Святлана Ціхановская прапанавала 5 крокаў, якія прывядуць да аднаўлення нашай краіны пасля змены рэжыму. Сярод іх зрабіць Беларусь канкурэнтназдольным і прывабным рынкам для інвестараў з усяго свету. Больш апавядзе Аліна Скрабунова. Сусветныя лідары сабраліся на міжнародным эканамічным форуме ў Давосе, каб абмеркаваць супрацу ў інтэлектуальную эпоху. Гэтак сёлета гучыць яго тэма. Мы сустракаемся ў адзін з самых нявызначаных геапалітычных і эканамічных момантаў за апошняе пакаленне. Сёння мы ў пераломным моманце. 2025 станецца годам наступстваў. Ён паўплывае на будучы курс, магчыма, нават на ўзроўні, якія мы бачылі ў гісторыі ў 1918, 45 і 89 годах. Аднымі з галоўных на форуме гучаць тэмы эканамічнай і вайсковай бяспекі. Усе еўрапейскія краіны павінны быць гатовыя выдаткоўваць на бяспеку столькі, колькі насамрэч неабходна, а не столькі, колькі яны прызвычаіліся за гады ашчаджэння. Калі на абарону трэба 5% ВУП, то так і павінна быць. Гэтая абарона павінна быць кампенсаваная за кошт медыцыны, пенсіяў або чагосьці яшчэ. Калі мы не будзем сур'ёзна ставіцца да пагрозы з боку Расіі ў Еўропе, то, вядома, нашая слабасць, а не пазіцыя Злучаных Штатаў, станецца фактычным запрашэннем для Пуціна уварвацца ў НАТО або ўварвацца ў Еўропу. Як супрацьстаяць расійскай агрэсіі і як можа змяніцца свет пасля прыходу да ўлады ў ЗША Дональда Трампа? Такімі пытаннямі задаюцца удзельнікі форуму.
Давосе абмяркоўваюць не толькі сённяшнюю сітуацыю, тым больш не абмяркоўваюць мінулае, але гаворка ідзе пра будучыню. Таму нейкая візія, яна павінна быць прадстаўлена. Інвеставаць у дэмакратычную супольнасць Беларусі заклікала Святлана Ціханаўская. Аднаўленне дэмакратыі ў Беларусі – самыя сур'ёзныя санкцыі для Пуціна. Мы думаем, што можам, мы павінны ўратаваць Украіну. І, вядома, мы павінны даць украінцам усё неабходнае для перамогі ў гэтай вайне. Але часам мы забываемся, што Беларусь таксама мае стратэгічнае значэнне. Толькі дружалюбная дэмакратычная Беларусь можа быць надзейным партнёрам і суседам. Вось чаму мы тлумачым, як важна аслабіць рэжым Лукашэнкі і ўмацаваць дэмакратычныя сілы Беларусі. Каб аднавіць Беларусь пасля падзення дыктатуры, Ціханаўская прапанавала 5 крокаў. Стварыць умовы для вяртання беларусаў на радзіму. Зрабіць Беларусь канкурэнтназдольным і прывабным рынкам. Вярнуць Беларусі статус IT-краіны. Інвеставаць у новыя тэхналогіі і пачаць працэс еўраінтэграцыі. Гэта выглядае вельмі прыгожа. Гэта прыгожыя мэты, да якіх трэба і мае сэнс імкнуцца. Праблема ж у іншым, што рэчаіснасць беларуская, яна зусім іншая. Праблема ў тым, што да рэалізацыі гэтых прапаноў, да сур'ёзных зменаў у Беларусі яшчэ вунь як далёка. Тэма Беларусі ў Давосе гучыць толькі апошнія 3 гады. Беларуская дэлегацыя на чале са Святланай Ціханаўскай бярэ ўдзел у публічных і непублічных мерапрыемствах форуму. І для нас гэта магчымасць нагадаць пра сябе. І Святлана Ціханаўская прапановвае некалькі шляхоў. Першае, это каб калі будуць перамовы па Ўкраіне, каб беларускае пытанне было ўзнятае, каб Беларусь не стала суцяшальным прызам для Пуціна, і каб расійскія войскі былі выведзеныя і з Украіны, і з Беларусі, у тым ліку ядзерная зброя, каб Расія не ўмешвалася ў беларускую сітуацыю і каб пачаўся дэмакратычны транзіт. У першыя дні форуму Святлана Ціханаўская сустрэлася з прэзідэнтамі шэрагу краінаў, з кіраўнікамі Гуглу і Вікіпедыі. Аліна Скрыбунова, Белсат. Яшчэ больш інфармацыі ў нашым тэлеграм-канале. Дзеля гэтага навядзіце камеру тэлефона на QR-код на вашым экране і перайдзіце па спасылцы. Калі вы не ў Беларусі, падпісвайцеся і заставайцеся ў курсе актуальных навінаў. Таксама чытайце нашу інтэрнэт-старонку belsat.eu пры той жа ўмове. Бяспека перадусім. Дзякую, што вы з намі. Дональд Трамп працягвае адмяняць указы папярэдняй адміністрацыі ЗША і рабіць гучныя заявы. Намеры ж амерыканскага прэзідэнта ў дачыненні нашага рэгіёну пакуль, аднак, няясныя. Між тым, паводле крыніцаў Wall Street Journal, Трамп даручыў генералу ў адстаўцы Кіт Келлог скончыць вайну ва ўкраіне за 100 дзён. Уладзіслаў Корсак працягне. Прэзідэнт ЗША Дональд Трамп дапускае магчымасць увядзення новых санкцыяў супраць Расіі, калі Пуцін не пойдзе на перамовы пра спыненне вайны ва ўкраіне. Мы працуем над гэтым, мы размаўляем з Зеленскім, мы збіраемся пагаварыць з прэзідэнтам Пуціным вельмі хутка, і мы ўбачым, што будзе. Расія ўжо заўважна пакутуе ад санкцыяў папярэдняга ўраду ЗША. Напрыклад, ценявы расійскі флот нафтавых танкераў паралізаваны ў розных частках свету. Апроч таго, прадпрыемствы ваенна-прамысловага комплексу закрэдытаваныя расійскімі банкамі. Здольнасць пагасіць гэтыя крэдыты застаецца пад вялікім пытаннем. Как финансист, как бизнесмен, Трамп понимает, что Россия сейчас переживает не лучшие экономические времена и одновременно теряет позиции ее союзники, такие как Иран, который потерпел сокрушительное поражение в Ливане, в Сирии. Отношения Путина с Китаем, они имеют все более и более такую вассальный характер. Аднак ідэалізаваць матывы і намеры новага амерыканскага прэзідэнта не варта, мяркуе наш суразмоўца. Подозреваю, что он не особо волнуется по поводу украинского суверенитета. Это не является для него чем-то краеугольным в американской политике. С другой стороны, он тоже должен выйти из этой ситуации, как неявно проигравший, не сливший Украину, а как человек, который, может быть, даже будет претендовать на Нобелевскую премию мира. Між тым, Трамп таксама падпісаў указ пра абмежаванне міжнароднай дапамогі з боку ЗША на 90 дзён. Ці адаб'ецца гэта на падтрыманні Украіны, а таксама беларускай дэмакратычнай супольнасці? Гэта не толькі пытанне вось гэтай забароны на 90 дзён, гэта ўвогуле аўдыт гэтай падтрымкі, і мы яшчэ не ведаем, якія будуць вынікі ў гэтага аўдыта. Гэта не
тое, што падтрымка прыпынена на 3 месяцы і потым яна прадоўжыцца, як яна была. Там нас могуць чакаць вельмі вялікія змены ввогуле ў структуры гэтай міжнароднай падтрымкі. Апроч таго, Трамп далучыўся да развіцця навукі і тэхналогіяў. Ён абвясціў пра пачатак праекту па развіццю штучнага інтэлекту Stargate. Як вы ведаеце, існуе вялікая канкурэнцыя за штучны інтэлект ды іншыя тэхналогіі, і яны развіваюцца вельмі хуткімі тэмпамі. Абвяшчаю пра найбуйнейшы праект у галіне інфраструктуры штучнага інтэлекта за ўсю гісторыю. У праекце бяруць удзел 3 асноўныя тэхналагічныя кампаніі Oracle, OpenAI, SoftBank. Яны плануюць укласці ў яго да $500 мільярдаў. Відавочна, што гэты штучны інтэлект можа упрасціць і аўтаматызаваць вельмі много рабочых месц у розных галінах. Медыа гэта толькі пачатак. І таму, хто зможа аўтаматызаваць сваю краіну шыбчэй, то, значит, можа больш грошай, па суці, упусціць знову ў гэты штучны інтэлект і мець мажлівасць уплываць на іншыя краіны. Агулам Дональд Трамп у першыя дні свайго прэзідэнцтва падпісаў дзясяткі указаў, у тым ліку сімвалічных, але паказальных, як указ на забарону вывешваць сцягі рухаў ЛГБТ і Black Lives Matter над урадавымі будынкамі, амбасадамі і вайсковымі базамі ЗША па ўсім свеце. Уладзіслаў Корсак, Белсат. Выключна сімвалічны дакумент. Гэтак у Сейме Літвы ахарактарызавалі так званы пашпарт Новай Беларусі і заявілі, што не гатовыя прызнаць яго сапраўдным. Абмеркаванне дакументу, што мусіў быць альтэрнатывай беларускаму пашпарту, зладзіў камітэт замежных справаў Сейму. Аднак яшчэ да пачатку паседжання яго старшыня Ремігіус Мотузас заявіў, што пашпарт Новай Беларусі не мае юрыдычнай і дыпламатычнай сілы, а таму не будзе прызнаны сапраўдным на тэрыторыі Літвы. Раней такую ж фармулёўку выкарыстала і МЗС гэтай краіны. Стварэннем пашпарта Новай Беларусі некалькі гадоў займаецца аб'яднаны пераходны кабінет. 26 студзеня каманда прэзентуе вынік сваёй працы ў Варшаве падчас форуму «Беларусы годныя лепшага». Тады ж пачнецца прыём заявак ад беларусаў. Дакументу дагэтуль не прызнала ніводная краіна свету, аднак у пераходным кабінеце запэўніваюць, што вядуць працу ў гэтым кірунку. Сёння беларускія дыпламаты адзначаюць сваё прафесійнае свята. Аднак ці святочны настрой у калідорах МЗС. Адразу 2 візіты Лукашэнку да стратэгічных партнёраў не адбыліся ў анансаваныя тэрміны. Разрэкламаваная Лукашэнкам паездка ў Кітай напярэдадні прэзідэнцкіх выбараў гэтак і не ажыццявілася. Чаму? Адказу шукаў Алесь Залеўскі. Есть приглашение китайского руководства побывать в Китае. Яшчэ некалькі тыдняў таму Лукашенко быў перакананы ў візіце. Считайте, вернешься обратно, там 1 неделя остается до голосования. До голосования застаюцца 3 дні, і ўжо відавочна, што паездка прынамсі адкладзеная. Візіт у Кіtaye ўлады замянілі на наведванне Лукашэнкам спачатку тэхнапарку, а пасля МАЗу. Адной з версій прычынаў ігнаравання Лукашэнкі з боку сяброў застаецца ягонае здароўе, але эксперты бачаць і палітычныя перадумовы. Безусловно, его в понедельник поздравят. Первый китайский лидер, а второй Путин его поздравит. Но это ни на что не влияет. В сентябре и осенью во время встреч Лукашенко с китайскими руководителями и послами у него спрашивали, кто будет участвовать вместо вас на президентских выборах, которые планируются в 2025 году. Он говорил, давайте подождем. То есть Китай таким образом отправлял ему сигналы, что вам пора уходить. Пасля изоляции Беларуси, выкликанной массовыми репрессиями и соудзелом Менску у войне супраць Украины, Китай активизовал побудову альтернативного логистичного шляху для своих товаров из Азии у Европу праз поўдзень континенту. Ускосна ціск паднябесны на Лукашэнку пацвярджае яшчэ адзін адлуп у бок беларускай дыпламатыі, гэтым разам з паўночнай Карэі, даўняга сатэліту Пекіну. Сястра Кім Чен Іна зняпраўдзіла ранейшыя заявы Лукашэнкі, быццам Пхеньян дасылаў у Менск запрашэнне правесці сустрэчу на найвышэйшым узроўні. Калі Беларусь спадзяецца на развіццё адносінаў з КНДР, то важна праявіць ясны намер. Думаю, што гэты факт і душэўнасць павінны быць адпраўнымі пунктамі для двухбаковых адносінаў паміж дзяржавамі. Неважно, з Пакістанам ці з кімсьці іншым, для яго важна было паказаць, што ён з'яўляецца самастойным геапалітычным акторам, які не зусім цалкам залежны ад Москвы. І Кітай, канешне, гэты візіт, гэта был, як кажуць, вішенка на торце,
Той, што гэта не атрымалася, гэта проста для яго скандальная паразка. Як і для дыпламатычнай службы краіны, пасля адмовы абслугоўваць беларусаў за мяжой у грамадзянскіх і палітычных пытаннях, дзейнасць дыпламатычных місіяў звузілася да арганізацыі экспарту падсанкцыйных тавараў і забеспячэння спатканняў для Лукашэнкі хоць з кім, абы паказаць, што ў свеце яму яшчэ паціскаюць руку. Алесь Залеўскі, Белсат. 162 гады таму на беларускіх землях пачалося вызваленчае антырасійскае паўстанне, адным з кіраўніком якога быў рэвалюцыянер, а сёння нацыянальны герой Кастусь Каліноўскі. Як гэтая падзея паўплывала на станаўленне беларускай нацыі, распавёў гісторык Алексей Ластоўскі. Гэта паўстанне фактычна дало пачатак фармаванню палітычнай суб'ектнасці беларускай нацыі, то бок здольнасці вызначаць уласную будучыню для беларускага народа. Паколькі да гэтага беларускія сяляне спрымаліся звычайна як ці то як працоўная сіла, ці то як носьбіты фальклору, а Каліноўскі, адзін з лідараў паўстання, фактычна кіраўнік паўстання на Літве, адчуў палітычны патэнцыял у беларускіх мужиках, да якіх ён звяртаўся ў мужыцкай праўдзе. Паўстанне 1863-1864 гадоў скончылася тым, што царскія ўлады здушылі рэвалюцыянераў, а кіраўнікоў, у тым ліку Кастуся Каліноўскага, пакаралі смерцю. У 2017 годзе іхныя парэшткі выпадкова знайшлі падчас раскопак на замкавай гары ў Вільні. Праз 2 гады адбылося ўрачыстае перапахаванне рэвалюцыянераў на віленскіх могілках Росы. Тады развітацца з удзельнікамі паўстання прыехалі некалькі тысяч беларусаў. Спадарства, праз імгненне кароткі агляд найважнейшых тэмаў па версіі інтэрнэт-рэдакцыі Белсату. Вашай увазе Белсат онлайн. Працаўнікі дзяржаўных прадпрыемстваў, былыя палітвязні і сваякі гэтак званых экстрэмістаў. Напярэдадні прэзідэнцкіх выбараў розныя катэгорыі беларусаў сутыкнуліся з узмоцненым ціскам з боку ўладаў. Нашыя калегі з Белсат.eu паразмаўлялі з асобамі, якія адчулі гэта на сабе. Гэтак былы палітвязень, якому яшчэ да вызвалення прысудзілі прэвентыўны нагляд, у размове з журналістам адзначыў: Мы живем у сваім доме. Пасля вызначанага часу я і так не магу выйсці за калітку. Нават у дома, як у турме. Спачатку прыязджалі з праверкамі раз на дзень. А калі абвясцілі пра новыя выбары, жыццё стала невыносным. Мала таго, што на прафілактычных гутарках, на якія пастаянна сталі цягаць, прамывалі мазгі наконт экстрэмізму і важнасці выбараў. Так і кажуць: ты ж разумееш, за каго трэба галасаваць. Дык яшчэ і правяраць сталі па 3 разы на дзень. А на некаторых дзяржаўных прадпрыемствах працаўнікам актыўна распавядаюць, што падчас выбараў, цытата, ніхто і нішто не застанецца незаўважным. Пра цяжкасці атрымання візы ў Польшчу ведае хіба кожны беларус, які спрабаваў гэта зрабіць. Перш за ўсё людзі скардзяцца на праблемы з запісам на падачу дакументаў. З іншага боку, афіцыйная Варшава распачала вялікую рэформу, якая ў тым ліку скіраваная супраць злоўжывання візавай сістэмай. Сітуацыю нашым калегам з Белсат.eu пракаментавалі ў Міністэрстве замежных справаў Польшчы. Намесніца міністра замежных справаў Генрыка Масціцка-Дэндес адзначыла, што нягледзячы на мінімальную колькасць консулаў, дыпламатычныя пляцоўкі ў Беларусі працуюць, а беларусы застаюцца першымі ў рэгіёне паводле атрыманых польскіх візаў. Да таго ж у МЗС кантралююць працу аутсорсераў, намагаюцца своечасова праглядаць іхныя сістэмы. Генрыка Масціцка-Дэндес расказала: Мы намагаемся дастасаваць лічбы тых слотаў магчымых тэрмінаў для візаў да попытаў і працуем над тым, каб гэтыя умовы былі паслядоўна дастасаваныя да сапраўднага попыту, каб колькасць гэтых слотаў расла. Падрабязней пра змены ў візавай палітыцы для беларусаў, над якімі працуюць у польскім МЗС, чытайце на Белсат.eu. На мінулым тыдні ў Варшаве агучылі вырак 23-гадоваму Дор'яну С. за згвалтаванне і забойства беларускі Лізы летась у лютым. Яму прысудзілі пажыццёвае зняволенне і выплату кампенсацыі хлопцу забітай дзяўчыны 200 000 злотых або каля 48 000 $. Адкуль асуджаны возьме такія грошы, высвятлялі нашыя калегі з Белсат.eu.
Прэс-сакратар акруговай пракуратуры Варшавы Пётр Антоні Скіба паведаміў, што Дор'ян С. можа ўладкавацца на працу ў турме і сплачваць кампенсацыю з заробку. Пры гэтым службовец адзначыў, вырак акруговага суда ў польскай сталіцы яшчэ не набыў законнай моцы і ёсць магчымасць падаць апеляцыю. Але пракуратура абскарджваць пажыццёвага зняволення для Дор'яна С. не будзе, бо лічыць прысуд справядлівым. Беларускі імпорт летась у студзені-лістападзе павялічваўся хутчэй за экспарт, а ў кастрычніку-лістападзе да таго ж знізіліся пастаўкі айчынных тавараў у краіны СНД, дзе галоўная роля належыць Расіі. Пра гэта падчас брыфінгу, прысвечанаму сітуацыю ў эканоміцы, апавёў эканаміст Цэнтру эканамічных даследаванняў «Бірок» Анатоль Харытунчык. Артыкул на падставе ягонага выступу вы можаце прачытаць на нашай інтэрнэт-старонцы. Прычыну зніжэння экспарту беларускіх тавараў у Расію ў канцы 2024 года Анатоль Харытунчык патлумачыў гэтак. Я пакуль прытрымліваюся думкі, што негатыўны ўплыў на экспарт у Расію аказваў у большай ступені не попыт, а канкурэнцыя, якая ўзрасла. Таксама поўная загрузка магутнасцяў у беларускай прамысловасці, нястача кадраў і недастаткова высокая інвестыцыйная актыўнасць стрымлівалі магчымасці пашырэння выпуску і экспарту тавараў. Таксама эксперт пракаментаваў абмежаванні на вываз краіны некаторых відаў гародніны і яблыкаў. Пастанова Савету міністраў пачала дзеяць з мінулага тыдня. Паводле Анатоля Харытунчыка сур'ёзных наступстваў чакаць не варта, бо абмежаванні наўрад ці будуць працяглымі. Інакш праблемы з айчыннымі харчамі ўсё ж непазбежныя. Цалкам чытайце артыкулы на нашай старонцы belsat.eu, а я нагадваю, дбайце пра ўласную бяспеку і памятайце пра тэхналогію VPN. Эфір жа працягне Белсат-Зум. Сярод іншых тэмаў, там чаго сярод усіх кандыдатаў на прэзідэнцтва Лукашенко вызначыў і пахваліў Сергея Сыранкова. І колькі адсоткаў галасоў яму дастанецца ад ЦВК. Глядзіце ўжо цяпер, а я развітваюся са спадарствам і зычу добрага вечара.